першага дня мацярынства трывог і пакут болей, чым радасцей у кожнай маці. У дзіцяці рэшацца першы зубок, маці пакутуе падвойным болем. Пакаўзнулася дзіцятка, разбіла носик, матчына сэрца ледзь не рвецца. Першая двойка – гора для маці, а яна ўсё чакае радасці. А захварэе дзіця, здаецца, нічога страшней і ва ўсім свеце няма. Каб можна было, жыццё аддала б за дзіця. Не спіць начамі маці. А як чакае маці кожнага ліста з пячаткай салдацкай пошты. З трывогай слухае радыё. Недзе ж юнакі забіваюць адзін аднаго. Каб спытаў, за што? Яны ж зроду не сустракаліся, не чулі і не пачуюць імя свайго забойцы або забітага ім. На каго ж кідаюць бомбы? Па кім б'юць з гарматаў? Вечна нечага з трывогай чакае маці. Вечна думае пра сваё дзіця, жыве дзеля яго. Як жа месяца ў адным сэрцы боль і радасць, любоў і трывога месяц. Яно ж матчына. Для кожнага ў ім знойдзецца прытулак і ласка.